Не судите, каб вас не судили. Бо яким судом вы будете судить, таким и вас осудять. И якую меркой вы будете мерить, такую вам будут мерить. Чаму ж ты ў воку брата твайго сцяблінку бачыш, а бервяна ў сваім воку не бачыш? Або як жа скажаш брату твайму, дазволь я выцягну сцяблінку з вока твайго, а вось бервяно ў воку тваім. Крывадушнік, выкінь перш бервяно з свайго вока, і тады ўгледзіш, як вынець сцяблінку з вока брата твайго. Не давайце сабакам святога, ды не кідайце пэрлаў вашых перад свіннямі, каб яны не стапталі іх нагамі сваімі, ды, павярнуўшыся, не разарвалі вас. Прасіце, і будзе вам дадзена, шукайце і знойдзеце, стукайце і адчыняць вам. Бо кожны, хто просіць, атрымлівае, і хто шукае, знаходзіць, і хто стукаецца, таму адчыняюць. Ці ёсць між вамі чалавек, які дасць сыну свайму камень, калі ён просіць хлеба, або калі папросіць рыбу, дасць яму змяю? Дык калі вы, ліхія, навучыліся даваць сынам сваім добрыя дарункі, дык куды больш айцец ваш, які ёсць у небе, дасць добрае тым, што просяць у яго. І ўсё, што толькі хочаце, каб вам рабілі людзі, вы і самі ім рабіце. Гэта ёсць закон і прарокі. Уваходзьце праз цесную браму, бо шырокая брама і прасторная дарога вядзе на загубу, ды многа такіх, што праз іх ідуць. А якая ж цесная брама і вузкая дарога, што вядзе да жыцця, і нямнога такіх, што знаходзяць яе. Сцеражыцеся фальшывых прарокаў, што прыходзяць да вас у авечым адзенні, а ўсярэдзіне яны ваўкі драпежныя. Па пладах іх пазнаеце іх. Няўжо збіраюць з церня вінаград або з чыліму фігі? Так кожнае дрэва добрае родзіць добрыя плады, а благое – благія. Не можа дрэва добрае радзіць плады благія, а дрэва благое радзіць плады добрыя. Кожнае дрэва, якое не родзіць добрага плода, будзе ссечана і кінута ў агонь. Такім чынам, па пладах іх пазнаеце іх. Не кожны, хто кажа мне «Господи, Господи», увойдзе ў валадарства нябеснае, але той, хто выконвае волю Айца майго, які ёсць у небе. Многія скажуць мне ў той дзень: «Господи, Господи, няўжо мы не праракавалі ў імя Тваё? Ды ці не ў імя Тваё выганялі дэманаў? Ды ці не ў імя Тваё учынялі цуды?» А я тады абвяшчу ім: «Ніколі я вас не ведаў, ідзіце прэч ад мяне, вы, што творыце беззаконне». Такім чынам, кожны, хто слухае гэтыя словы мае ды выконвае іх, прыпадобніцца да чалавека разумнага, які збудаваў свой дом на камяні. І пайшоў дождж, і разліліся рэкі, і падулі вятры, і абрынуліся на той дом, і ён не ўпаў, бо быў пабудаваны на камяні. А кожны, хто слухае мае словы і не выконвае іх, прыпадобніцца да чалавека неразумнага, які збудаваў свой дом на пяску. І пайшоў дождж, і разліліся рэкі, і падулі вятры, і абрынуліся на той дом, і ён упаў, і вялікім было яго падзенне. І сталася, калі Ісус скончыў гэтыя словы, дзівіліся многія людзі з вучэння яго, бо вучыў ён іх як той, хто мае ўладу, а не як кніжнікі іх.